Яго ні з кім не зблытаеш. Свой стыль, сваё светаўспрыманне на лістах ватмана. У скупым спалучэнні фарбаў, практычна манахромных працах і цяпло, і каханне, і чалавечая боль, і радасць. Это на самом деле признак высокого мастерства, когда вы можете сыграть там, на трех аккордах что-то очень великое произведение. Простота – это не значит, что вам не хватает. Это означает, что вам достаточно того, что у вас есть. Вы прекрасно можете выразить и глубину, и ширину мысли, и красоту картинки тем набором средств, которым вы располагаете. Валодаў велізарным арсеналам сродкаў і пісаў тое, што хвалюе. Вулачкі старога Берасця, які стаў родным, хоць родам Лявонцій Доўбуш з Украіны. Адсюль і цыкл карцін «Дамы старога Брэста». Каждый дом, каждая работа имеет свою историю, имеет свою какую-то основу, и что он о каждой работе мог рассказать, что вот это за дом, что там за люди жили. Он не писал, по большому счету, дома. Он писал судьбы людей, которые там жили в разное время. И это очень чувствуется. Гуляючы па старых дварах, усё глыбей унікаў у гісторыю горада. Так з'явіліся працы, прысвечаныя гісторыі брэсцкага гета «Жыві і памятай». Тэма вайны і людскіх лёсаў у цыкле «Брэсцкая крэпасць. Герой». Партрэты тых, хто ўвасабляў на сцэне характары абаронцаў цытадэлі. Яго працы знаёмыя старэйшаму пакаленню тэатралаў, больш маштабныя. Лявонція Доўбуша з брэсцкім тэатрам драмы звязвае многае. Ён доўгія гады працаваў там мастаком-дэкаратарам. Был такой спектакль в театре «Волынщик и Страконец», где полностью вся декорация была расписана. Кулисы, падуги, задники. И вот случай заключается в чем? В том, что когда открылся занавес, на сцене никого из актеров не было, а аплодисменты были. То есть это говорит о том, что он художник и мастер своего дела с большой буквы. Беларускі край для Лявонція Андрэевіча стаў родным. Доказ таму серыя работ па літаратурных мясцінах Беларусі «Маё Палессе». А яшчэ ён любіў падарожнічаць і распавядаць пра тое на лісце ватмана. З кубінскіх уражанняў па Індыі, літоўскія эцюды з мексіканскага альбома, цыклы, якія з'явіліся пасля паездак. В художественной галерее «Беларт» мы сделали выставку по странам мира. Это очень интересная и уникальная выставка, потому что Леонтий Андреевич очень много путешествовал по странам. Это и Африка, и Куба, и Европа. И как результат этих поездок вылилось в нашу выставку. Мастак Лявонцій Доўбуш шматгранны і неардынарны. Кожны, напэўна, ўбачыць нешта сваё ў яго працах, пакуль такая магчымасць ёсць. Выстава будзе працаваць да 27 верасня.